Вас вітае фестывальны маладзечна. Усё самае цікавае з 17-га нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі толькі ў эфіры Беларусь-3. Штодня і з месца падзей. Як бачыце, надвор'е не зусім летняе, але кажуць, гэта традыцыя фестывалю. Горад рыхтуецца ў 17-й раз сустрэць адзіны ў краіны нацыянальны фестываль песні і паэзіі. Заснаваны ў 1993 годзе, ён ставіў мэтай папулярызаваць самабытную беларускую культуру, адкрываць новыя імёны на айчыннай эстрадзе, падтрымліваць беларускую песню. І праз 24 гады працягвае выконваць гэтую місію. Высокі статус мерапрыемства пацвярджае не толькі склад арганізатараў, а гэта Міністэрства культуры, Мінаблвыканкам, Белтэлерадыёкампанія, Маладзечанскі райвыканкам. Але і тое, што з 2011 года фестываль ладзіцца кожны год. І ўжо ў каторы раз наш тэлеканал дорыць вам магчымасць убачыць фестывальныя мерапрыемствы ў тэлеэфіры. На пачатку праграмы навіны з фестывалю. Учора ў Мінскім абласным драматычным тэатры прайшла творчая вечарына «З'яднаныя любоўю да зямлі сваёй». Наша здымачная група пабывала на гэтым мерапрыемстве. На сцэне ён, яна і барабаны, а яшчэ на сцэне дарога, дарога да сябе. На фестываль «Маладзечна» 2017 народная артыстка Тацяна Мархель прывезла самае святое – песні сваёй маці, таму што без іх дарогу да сябе не знайсці. Гэта ўсе песні маёй мамы. Вот так яны так, я іх нідзе не записывала, то есть для сябе, нічога, а яны так вот, я вспоминаю, живу, і эту песню вспоминаюць, як мы разам пелі. Нек бацька не вярнуўся з фронта, і ей прыслалі ўжо, что он забит под Кенигсбергом, и мама сидела, плакала вот так, это головой так билась. А пошля мы ей пели такие песни уже разом. Я ей плачу, я думаю, ну как так петь и плакать. Ну пошля я зразумела. Спектакль «Беларусь дыдактыка» прыдумаў рэжысёр быццам спецыяльна пад народную і любімую. На сцэне, на дарозе яна не іграе, а ўспамінае. Я памятаю, ад маёй хаты была дарога на аўтобус такая шырокая, а пасля ў Мінск 35 кілометраў. Я думала, якая дарога шырокая. Ой, куды, наверное, што там робіцца ў свеце? Ну, паглядзела. З першых, вот, калі я трапіла ў Віцебск, ды і тэатральную акадэмію, канешне, і настолькі мне адкрыла, але Віцебск, тэатр акадэмічны, акторы, і гэта першая была ступенька, калі я зразумела, Якуб Колас, Сымон Музыка і ўсе тэксты, якія там, божа, это ж маё. Тацяна Рыгораўна прызналася, што да спектакля вельмі хвалявалася, таму што дзяліцца такім асабістым, такім сваім заўсёды няпроста. А потым артыстка пачула гукі беларускай дуды, апладысменты і супакоілася. Зразумела, яе тут чакаюць. А зараз пра мерапрыемствы, што пазначаны ў фестывальнай афішы. Сёння стартуюць спаборніцтвы нацыянальнага конкурсу маладых выканаўцаў беларускай эстраднай песні. На пляцоўках горада пройдуць другі і трэці туры рэспубліканскага этапу. Трэці, заключны этап, традыцыйна адбудзецца на сцэне амфітэатра ў суправаджэнні заслужанага калектыву «Нацыянальны канцэртны аркестр Беларусі». Тэлеверсію гэтага канцэрта глядзіце ў эфіры «Беларусь-3» ў нядзелю ў 21:05. У Палацы культуры Нацыянальны акадэмічны тэатр імя Янкі Купалы ўпершыню на маладзечанскай сцэне прадставіць сваю легендарную паўлінку. Гэты падарунак купалаўцы зрабілі маладзечанцам і гасцям фестывалю з нагоды юбілею нацыянальнага паэта Беларусі. Юбілейнай тэмай народных паэтаў прасякнута ўся праграма фестывалю. Урачыстае адкрыццё 17-га нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі «Маладзечна 2017» будзе называцца «Купала і колас, вы нас гадавалі». Гэта прэм'ера канцэрта заслужанага калектыву «Нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр Беларусі». Дарэчы, ужо заўтра ў 21:05 яго можна будзе ўбачыць у эфіры нашага тэлеканала. У Вялікім тэатры Беларусі сёння канцэрт казкі Венскага лесу. Творы Кальмана, Штрауса, Легара выканаюць народныя артысткі Беларусі Ніна Шарубіна і Анастасія Масквіна. Народны артыст Беларусі Владзімир Пятро, Александр Міхнюк, Алена Шведава, а таксама артысты аркестра. Дырыжор канцэрта Олег Лясун. Сярод сталічных выставачных пляцовак прапануем наведаць Нацыянальны гістарычны музей, дзе некалькі дзён таму адкрылася выстава «Рабінская дынастыя Медалье». Яна прысвечана гісторыі сям'і Шмер-Лейбі Медалье,
рабіна Віцебска, галоўнага рабіна Масквы і Савецкага Саюза. Гэтыя пасады ў рэшце рэшт і прывялі яго да смерці. У 1938-м Шмер Лейба быў арыштаваны і расстраляны. На выставе прадстаўлены мемарыяльныя рэчы і арыгінальныя фотадакументы з прыватных збораў сваякоў і нашчадкаў сям'і Медалье, архіўныя дакументы, прадметы рэлігійнага культу і побыту яўрэяў першай паловы 20-го стагоддзя. Рэжысёр Анатоль Стрыкуноў на сцэне маладзёжнага тэатра прадстаўляе камедыю «Мужчынскі род. Адзіночны лік». Амерыканскі палкоўнік прыязджае да свайго французскага сябра і толькі дзеля таго, каб пазнаёміцца з яго сынам. Фантастычнае перапляценне лёсу. Малады чалавек прыходзіцца сынам абодвум мужчынам. Такая завязка гэтай лёгкай камедыі палажэнняў. У пастаноўцы заняты Андрэй Гладкі, Александр Камінскі, Марына Блінова, Наталья Падвіцкая. Гісторыя шакаладу цікавая, напэўна, усім ласунам. Пазнаёміцца з ёй бліжэй цяпер можна і ў Нью-Йорку ў адмысловым музеі. Адкрыў яго знакаміты повар-кандытар Жак Торес. Адзін з лепшых шакалад'е не толькі раскажа пра гэты ласунак, але і прадэманструе працэс яго прыгатавання. Вось так, напрыклад, рабілі напоі з абсмаленых какава-бабоў індзейцы мая, а потым і ацтэкі. Наведвальнікі могуць ацаніць смак, а вось у Еўропе пра вадкі шакалад даведаліся толькі на пачатку 16 стагоддзя. Спачатку пілі таксама, як і індзейцы, халодным і горкім, але ўжо праз 100 гадоў ператварылі яго ў гарачы і салодкі напой. Спецыяльна для яго рабілі невялікія кубкі. У кожнага свая гісторыя. Напрыклад, ёсць кубкі для джентльменаў з вусамі. У той час з іх пілі гарачы шакалад. Калі ёсць вось такая невялічкая перамычка, то напой не трапіць на вусы. Цвёрды шакалад упершыню зрабілі ў сярэдзіне 19 стагоддзя, і ён заваяваў сэрцы ласуноў па ўсім свеце. Людзі пытаюцца, які шакалад самы лепшы, а я заўсёды адказваю: той, які вы любіце. Гэта шакалад вашага дзяцінства, шакалад, які размаўляе з вамі. Усё роўна 80 або 60% какава ў ім, еўрапейскі ён або амерыканскі, галоўна, ён павінен даставляць задавальненне. Гэта першы музей шакаладу ў Нью-Йорку. Ён працуе каля 2 месяцаў, але ўжо набыў неверагодную папулярнасць. Белдзяжфілармонія пачатак лета адзначае музычным вечарам гэтай летняй ночы. Для назвы абралі радкі з рамансу Сергея Рахманінова, каб падкрэсліць эмацыйнасць і шчырасць праграмы. Падтрымліваць камернасць мерапрыемства будзе і месца. Гэтыя летнія ночы адбудуцца ў малой зале імя Рэгора Шырмы. У канцэрце прымуць удзел спявачкі Вікторыя Красінская, сапрана, і Валянціна Дабравольская, меца-сапрана, партыя фартэпіяна, лаўрэат міжнародных конкурсаў Вольга Маркевіч. 2 чэрвеня ў Італіі адзначаецца нацыянальнае свята Дзень Рэспублікі. Акрамя таго, 2017 гэта год Італіі ў Беларусі. З гэтых нагод заслужаны калектыў музычная капэла «Санорус» прадстаўляе тэматычную праграму «Віва Італія». Мерапрыемства адбудзецца ў канцэртнай зале «Верхні горад». У канцэрце, акрамя названага «Саноруса», прыме ўдзел хор Бесмантова з правінцыі Рэджыя Эміліі. Пагрузіцца ў атмасферу арыстакратычнай раскошы і пазнаёміцца з еўрапейскім побытам мінулых стагоддзяў можна ў карціннай галерэі Гаўрылы Вашчанкі ў Гомелі. Там працуе выстава «Старажытнае срэбра 18-20 стагоддзяў». Больш за 200 экспанатаў, выкананых з выкарыстаннем розных ювелірных тэхнік. Чарненне, залачэнне, гравіроўкі і іншага. Аснову экспазіцыі складае іспанскае срэбра 18-20 стагоддзяў, таксама можна ўбачыць французскія, нямецкія, рускія, венгерскія, амерыканскія вырабы. Традыцыйна на пачатку лета ў нашай краіне праходзіць міжнародны фестываль творчасці дзяцей і моладзі з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. Мары здзяйсняюцца. Сёлета месцам яго правядзення стане Віцебск. Сёння на галоўнай канцэртнай пляцоўцы горада ў летнім амфітэатры ў гала-канцэрце выступяць выхаванцы 10 дамоў-інтэрнатаў, а таксама беларускія і замежныя госці. Крыху інфармацыі пра эфір нашага тэлеканала. Заўтра ў 15:30 у нашым эфіры рэспубліканскі прафсаюзны фестываль «Трудавыя таланты». Ужо 3-й год запар Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі дае магчымасць таленавітым працоўным праявіць свае здольнасці. Конкурс праходзіў у некалькі этапаў на рэгіянальным узроўні, а завершыўся фінальным канцэртам у Мінску, дзе і назвалі імёны пераможцаў. Раскрыццё інтрыгі і лепшыя нумары заўтра ў дзённым эфіры «Беларусь-3». Ярче люби, ярче играй, давай, давай. Што яшчэ цікавага адбываецца ў культурным жыцці краіны, даведаемся ад нашых калег.
Франциску Скарыне прысвячаецца творы літаратурныя, жывапісныя, фатаграфічныя, міжнародная выстава грані творчасці ў гэтыя дні ладзіцца ў сталіцы. Тэма экспазіцыі 500годдзя беларускага кнігадрукавання, разнастайныя творы па тэхніцы і накірунку, а іх прадстаўлена больш за 300, аб'ядноўвае дзейнасць першадрукара. Летарынг, буквіца, візуальныя сеты, праекты з дапамогай камп'ютарных праграм і сучасных мастацкіх прыёмаў падрыхтавалі студэнты розных універсітэтаў краіны. Я хотела своей работой показать, что даже в наше время можно сделать состаренную вот как книгу и преобразовать вот эти вот славянские шрифты, как бы при этом их украсив. Тот же самый леттеринг, однако я решила отойти от стандартной аутентичности леттеринга, использовать только буквы. Поэтому я сделала иллюстрацию и уже поверх нее вписала необходимую мне фразу. Немного поработала со шрифтами, сделала их более интересными. В каждом из университетов эта выставка будет добавляться и дополняться теми работами, которые сделаны студентами этих учебных заведений. То есть можно сказать, что это новый формат живой выставки, которая передвигается по стране, преобразуясь. Калекцыю, прысвечаную Франциску Скарыне, арганізаваў Нацыянальны цэнтр мастацкай творчасці. Зараз выстава экспануецца ў нацыянальнай бібліятэцы, а напрыканцы жніўня праекты будуць прадстаўлены ў кожным рэгіёне краіны. У першы дзень нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі «Маладзечна-2017». Напярэдадні яго адкрыцця мы сустрэліся з дырэктарам Палаца культуры горада Маладзечна, арганізатарам фестывалю Святланай Сарока. Дзень добры, Святлана Рыгоровна. У 17-й раз у Маладзечні ладзіцца фестываль беларускай песні і паэзіі. Палац культуры з'яўляецца адным з яго арганізатараў. У чым адметнасць сёлетняга фестывалю? За 24 гады нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі ён стаў адным з значных у музычным жыцці нашага горада. І знакавая дата ў гэтым годзе – гэта 135годдзе з дня нараджэння нашых песняроў, народных паэтаў Беларусі Янкі Купалы і Якуба Коласа. Спецыяльную праграму, цікавую вельмі, падрыхтаваў Нацыянальны акадэмічны канцэртны аркестр Беларусі пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі Михаіла Яковлевича Фінберга. І гэта адбудзецца ў адкрыцці фестывалю. А таксама у нас адбудзецца вельмі такая чаканая падзея. Паўлінка? Так, Паўлінка. Доўгачаканая падзея, і шмат прыхільнікаў наведаюць гэты спектакль, таму што у 2013 годзе ў пасёлку Радашковічы і менавіта ў нашым Маладзечынскім раёне адбылася першая прэм'ера спектакля, на якой прысутнічаў сам Янка Купала. І вось праз 104 гады мы чакаем, што артысты Нацыянальнага акадэмічнага тэатра Янкі Купалы прыедуць да нас з гэтым спектаклем. Адна з галоўных інтрыг фестывалю – гэта конкурс маладых выканаўцаў. У гэтым годзе маладыя таленавітыя спевакі і спявачкі прадстаўляюць усе рэгіёны нашай краіны. Але ж з Маладзечна нікога няма. Ну што ж, Маладзечна таксама на працягу гісторыі фестывалю рыхтавала сваю вакальную школу, і мы прэтэндуем. Мы зараз выхоўваем сваіх выканаўцаў, але штогод хочацца таксама, каб прынялі ўдзел і з іншых абласцей і сталі ўладальнікамі гран-пры, каб у іх гэта было стымулам таксама удзельнічаць у гэтым конкурсе. І я на сённяшні час ведаю, што вельмі такі высокі ўзровень усіх канкурсантаў, а прадстаўлены будуць усе вобласці па 3 канкурсанта, і прымуць удзел 20 канкурсантаў разам з прадстаўнікамі нашай сталіцы Беларусі. А як фестываль мяняе жыццё горада? Горад рыхтуецца, абладкоўваецца горад, так, збірае гасцей, прыязджаюць родныя і блізкія, і такая вельмі пануе вельмі цікавая атмасфера. Штогод наш фестываль збірае звыш 30 000 гасцей, якія прымаюць удзел у мерапрыемствах, якія проста адпачываюць, так. А хачу сказаць, што вось набылі квіткі, і сёлета у нас на нашых мерапрыемствах пабываюць нашы гледачы, это звыш 15 000 чалавек. Дзякуй, Святлана Рыгоровна, што знайшлі час у такую загружаную хвіліну, каб сустрэцца і пагутарыць з намі.
Мы працягваем працаваць у маладзечні, сачыце за фестывальнымі навінамі на нашым тэлеканале, на YouTube-канале, а таксама ў соцсетках. Да сустрэчы!